Уладзімір Караткевіч. І сніў Адам. У той дзень зямля святло і празарэнне дала яму. Ён спаў між райскіх дрэў, не зведаўшы яшчэ грэхападзення. Як кветка, як алень, як зоркі спеў. Травою пахнулі яго далоні, бег цень ад дрэва дабрыні і зла. А побач верылі дрымотна коні у вечны свет без бойняў і сядла. І сніў Адам. Камета устала ў небе барвяным страшным зракам. І тады крывёю пачала сачыцца глеба, і згінулі эдэмскія сады. І пакаціўся ён, бяздольны, голы, як пералёт адсохлы на карню, насустрач болю і насустрач волі, насустрач злу і сернаму агню. І сніў Адам. Зямля у глыбінным лоне няволю нараджае для жывых. Дрымотныя, даверлівыя коні у бяздоннай захлынаюцца крыві. І сніў Адам. Да светлых зор сусвету імчыць, як лямант, шматвяковы жах. Кроў Іліяды, попел плошчы кветак, Рогнеды плач і Хірасімы прах, і дыбіцца шалёны свет гарою над цалаванай брызам і вадой, карункавай ад сонца і прыбою, блакітнаю каралавай градой. Туды, сюды, туды, сюды, над прыскам, над цішынёй, дрыжачай быструна, бязгучная гайдаецца калыска, як паміж небам і зямлёй труна. І плакаў ён. Хаця в праменнях сініх эдэмская купалася зямля, бо лепш у самым чэраве загінуць, чым падарыць нашчадкам гэткі шлях. Нашто жыве і ў дыме гіне вулей? Нашто стагоддзе беспрасветных мук? І Ева падышла і працягнула далоні сонных і пяшчотных рук. І ён з трывогай, з радасцю няпэўнай і з мужнасцю суровай, як праклён, прынік да іх у страсці горкай, гнеўнай. Бо ён любіў, бо добра помніў сон.